Радыётэатр. Лепшае. Усім, хто слухае канал Культура, шчырае прывітанне дасылаюць гукарэжысёр Ігар Бельдзюкевіч, вядучы Владзімір Трапянок. Да 95-годдзя беларускага радыё, якое прыпадае на сярэдзіну лістапада, мы працягваем знаёміць вас, шаноўныя слухачы, з найноўшымі радыёспектаклямі. Сёння спыняемся на аўдыёрабоце 2010 года «Магната і сірата» Соф'я Князёўна-Слуцкая. Прэм'еру прымеркавалі да 425-годдзя з дня нараджэння святой. За літаратурную аснову пастаноўкі узята гістарычная драма Уладзіслава Сыракомля ў перакладзе з польскай мовы Ірыны Богдановіч. Сёння вы пачуеце першую частку радыёспектакля, над якім працавалі рэжысёр-пастаноўшчык Олег Вінярскі, гукарэжысёр Валерый Беляеў, рэдактар Галіна Шаблінская. Называю таксама дзеючых асоб і выканаўцаў. Ад аўтара артыст Олег Вінярскі, Соф'я Князёўна-Слуцкая, актрыса Кацярына Яворская, Рыгор Хаткевіч, віленскі кашталян, апякун Соф'і, артыст Александр Гарцуеў, Караль Хаткевіч, яго пляменнік, артыст Сергей Кавальскі, князь Кшыштаф Радзівіл, віленскі ваявода, гетман Вялікага княства Літоўскага, заслужаны артыст Рэспублікі Беларусь Уладзімір Рагаўцоў, князь Януш Радзівіл, яго сын, акцёр Віталь Краўчанка, Ян Завіша, віцебскі ваявода, народны артыст Беларусі Арнольд Памазан, Андрэй Завіша, пацкарбі літоўскі, акцёр Андрэй Кавальчук, Крыштаф Дарагастайскі, маршалак вялікі літоўскі, заслужаны артыст Рэспублікі Беларусь Георгій Маляўскі, Беата, кампаньёнка Соф'і, заслужаны артыстка Рэспублікі Беларусь Тамара Нікалаева-Піёк, Клосак, адвакат Хаткевічаў, заслужаны артыст Рэспублікі Беларусь Андрэй Душачкін, Возны, акцёр Валерый Шушкевіч, Жабрак, народны артыст СССР Геннадзь Аўсяннікаў, Жаўнер, вартаўнік, заслужаны артыст Рэспублікі Беларусь Александр Кашпіраў, Шляхціцы Радзівіла, заслужаны артыст Рэспублікі Беларусь Леонід Улашченка і акцёр Андрэй Захарэвіч, шляхціц Хаткевіча, акцёр Алексей Чарнігін. У масавых сцэнах заняты Сергей Беркутаў, Наталья Радзівонова, Тацяна Севец, Алена Шыкун, Настасья Сычэвіч, Яўген Кавальчук, Дмітрый Занеўскі, Арсеній Якавенка, Вадзім Навумчык, Роман Яніў. У музычным афармленні радыёспектакля ўдзельнічалі Тацяна Грыневіч-Матафонова, спевы, і Алесь Жура, спевы арфа Дуда. Такім чынам, вашай увазе, шаноўныя, першая частка радыёспектакля 2010 года «Магната і сірата» Соф'я Князёўна-Слуцкая. Вось нарэшце і абышоў я, радзіма, гарады твае і вёскі, з кіем пілігрыма. Ад свайго роднага залуча крочу дарогаю на мір і нясвіж. У колішнія магнацкія ўладанні Радзівілаў. З нясвіжа кірую ізноў на поўнач да Нёмана. Вось і стоўбцы Койданава, нарэшце Мінск. Радзіма, любая і дарагая, што ў маім 19 стагоддзі звалася Літвою. Кожны пейзаж, кожная мясцінка мае сваю сціплую, някіткую красу, якую можна параўнаць хіба з хараством і мудрай дастойнасцю тутэйшай жанчыны-сарматкі. У сваіх родных ваколіцах пачуў я шматлікія гісторыі, што здарыліся з людам тутэйшым,
самавітым ды абнядоленым. Вось так і набыў я, Людвік Кандратовіч, а паэт Уладзіслаў Сыракомля, мілую пяшчотную мянушку вясковага лірніка. Колькі ж шчымлівых гісторый прайшло праз маё пяснярскае сэрца. Зараз хачу распавесці табе, браце, гісторыю даўнюю, у якой звязаліся драматычным вузлом лёсы слынных магнатаў беларускіх Алелькавічаў, Радзівілаў ды Хаткевічаў. Асабліва мілы мне вобраз маладой слуцкай князёўны Соф'і, апошняй са старадаўняга роду Алелькавічаў, якую справядліва шануюць беларусы як сваю хрысціянскую святую і вялікую патрыётку роднай зямлі. А ўсё з-за чаго? Гісторыя яе шлюбу у 1600 годзе з Янушам Радзівілам ледзь не спрычынілася да жорсткай міжусобнай вайны, да здратавання айчыны. Грошы ды землі, адным словам пасаг, сталі тут галоўнымі аргументамі ў спрэчцы за руку князёўны. А сэрца? Пра сэрца ў яе ніхто і не пытаўся, а яно ж было сапраўдным скарбам, чулае, вернае, ахвярна-справядлівае. Сама ж князёўна была красою краю, чыстым крышталём хрысціянскай веры. Але зрэшты, паслухай сам, што адбылося тады на землях былога вялікага княства літоўскага, нашай з табой, браце, гістарычнай бацькаўшчыны. Магнаты і сірата. Уладзіслаў Сыракомля, магнаты, князёўна і сірата. Соф'я, князёўна слуцкая. Гістарычная драма 17 стагоддзя. Вільня. Палац Хаткевічаў. Бачны вокны ашчаціненыя гарматамі. У пакоі Соф'я і Беата. Что засмучае цябе, дарагая? Бледная з твару, уздыхаеш, гаруеш, быццам цябе ўкрыжавалі такая. Хутка вяселле тваё, ты ж сумуеш. Твой нарачоны ён краю акраса, князем з князёў і вяльможны, багаты, можа ён стаць каралём нават з часам. Што ж гараваць? Не пытайся, Беата. Сумныя думкі трывожаць мой розум. Часам сляза набягае на вочы, сэрца баліць, адчуваю пагрозу.
Даць сабе рады не можа і не хоча. Кару я сэрцу не раз прыдумляла. Трэба як птушку трымаць яго ў клетцы. Толькі ж яму там нябёсаў замала. Прагне кахаць. Прагне іншага сэрца. Што я кажу? Ах, Беата, Беата, не выдавай майго сэрца сакрэты і не зважай, што я плачу, не варта. Я нарачоная, справа ўся ў гэтым. Смутак, што рве маё сэрца і жылы, толькі мяне ён датычыць. Ды і годзе. Але даруй мне. Заўжды Радзівілы з домам Хаткевічаў былі ў мяскоце. І апякун ваш, наколькі вядома, згоду даваў неахвотна да шлюбу. Ён перадумае. Дадзена слова. Не датрымаць яго, значыць, на згубу край цэлы кінуць. Бо Януша князя бацькі яго ўсім вядомая пыха. Гэта адмова іх моцна абразіць. Зброяй дастануць свайго, учыніць ліха. Кроў паплыве і вайна запалае. Зноў уваскрэсне варожасць двух родаў. Лепш хай Хаткевіч належна стрымае слова сваё. І ўсё скончыцца згодай. Буду адна я, ахвярай праклятай. Хоча рукі маёй, з ёю ж багаццяў. Страшыць мяне мой жаніх, ах, Беата. Хоць не кахаю, ды мушу з ім стаць я прад алтаром. Але што ў такім разе будзеш ты мець? Дні тугі, ды маркоты. Бедныя, бедныя вы, паны князі, у вашых палацах сярод пазалоты. Знішчыш вясну ты ў чаромхавай белі, сэрца жалобай укрыеш сабе ты, бо адзін пан спадабаў твае землі, а пан другі за цябе даў абеты. Ці твая маці, ці бацька твой любы дзеля таго цябе песцілі ў пуху, каб ты ахвярай рахункаў і згубы стала цяпер на пракляцце, на муку. Ганьба багаццю, што прагнасць цілкуе. Іншае неба мяне наталяе. Дзеля сяброўства. Па кім жа сумуе сэрца тваё? Яно праўду хавае. Бог толькі ведае гэта адзіны. Бог і святар другім знаўцаю будзе. Хтосьці ідзе. Мы схавацца павінны. Слёз не хачу я выносіць на людзі. Уваходзяць Рыгор Хаткевіч, віленскі кашталян і Клосак, яго адвакат. Ну что, проиграли справу в трибунале? Прайграў, але што чыстае бяспраўе. Казаў жа, грошай, каб не шкадавалі. Хоць страціў я, ды на сваім паставлю, бо ваявода ўзяў нібы пажонцы, капыскія ўладанні і трымае. Усё сабе грабе па завядёнцы. Законна не пра гэта не дбае. А князь Астрожскі меў якое права не свой кавалак па сястры разветрыць? О, Радзівіл, адпомшчу я крывава, засвішчу чаблі вострыя ў паветры, збяру рушэнне грознае і з войскам сам я накопысь. Выпраўлюся ўдала на знак таго, што ў шляхце ёсць літоўскай яшчэ сапраўдных рыцараў нямала, якія ўзновяць праўду. Але, пане, як мог прайграць ты справу Радзівілу? Не ходзіць тут аб нейкае заганне, але і мне такое не пад сілу. Адзін я быў, і 10 іхніх радцаў. Не будьце гневны, пане кашталяне, з усім імпэтам я пачаў змагацца і разбіваць іх дзёрзкае жаданне. На 10 аркушаў я напісаў прамову, увёл цытаты з даўніх правадаўцаў, з паэтаў грэцкіх, рымскіх, даў паслову, што ў нашай справе нам маглі прыдацца, і так узнёсся я ў сваім запале ў доказах, што аж адчуў я крылы. Усё дарэмна, бо ў тым трыбунале трымаюць лейцы тыя ж Радзівілы, а ў іх заўсёды свой свайго ратуе. Таму ёсць безліч прыкладаў належных. Што?
Всякі на Літве цяпер спасуе прад родам гэтым дзёрзкім і драпежным. Усёй Літвы магутнасць і апраткі сабе знарок прыўлашчылі памалу. В сенаце крэслы, зямлі дастаткі, уладу ў войску, ласку трыбуналу. Усім цяпер кіруюць радзівілы. Чаму? Пытаю я, чаму і навошта? Ці ў бітвах больш крыві яны пралілі? Ці паслужылі краю большым коштам? Не. Што заслуг датычыць, мы нароўні са шчырасцю служылі верна краю. Няхай дрыжыць там нехта, страху поўны прад радзівіламі. Я ж гонар маю і не баюся іх. Прашу сардэчна, рыхтуй, пан Клосак, новыя паперы. Жадаў бы суд я шанаваць, бясспрэчна. Ды не людзей, што прагныя без меры. Клосак кланяецца і выходзіць. А ўсё ж я мушу гнеў ва всякім разе суцішыць свой, што паліць моцна сэрца. Я абяцаў калісьці сам за князя дзяўчо маёй адданай апецы за жонку выдаць, як узрос дзіцячы мяне, і кляўся ў тым сабе на гора. Занадта веры ў хаду, не прадбачыў, што аддаю вужыную пячору дзіця, ні ў чым невінную сіротку, але я слова даў. Па меншай меры нянавісць прыпыню самім зародку і расчыню для Януша я дзверы. Хоць крыкам тут крычыць маё сумленне, што апякун я кепскі і злачынны, пусціў на гандаль шчасце, блаславенне, але зрабіць я мушу, што павінны. Зрабіць? Мой дядька, перад смерці сховам, калі вам бацька давяраў дзіцятка, вы ж урачыста прысягалі словам, што ёй найлепшым будзеце вы таткам. Хіба ж той бацька, што дзіцятка любіць, аддасць яго свядома на пакуту? На шлях той кіне, што яго пагубіць, падасць з рукі сваёй адпіць атруту? Хто даў урэшце вам такое права жыццём яе распараджацца? Годзе! Чаму ж маіх ахвяр не бачыш нават? І годнасці маёй. Ці ўжо не ў модзе яна? Хай трыумфуюць радзівілы? Ці мне падмуркам стаць іх дзікай пыхі? Перадусім шляхецкі гонар мілы мне, даражэйшы ён за ўсе інтрыгі. Стрымаю слова, дадзенае годна. Князёўна Слуцкая з таго не страціць. Яна і ён, абодва княжскіх родаў, у іх магутнасць, слава і багацці. Яна ж прытым і радаснай здаецца, вясёлай, як гасцюе ў нас князь Януш. Кахае, значыць. Церні яе сэрца, якіясь джаляць, страшыць яе замуж. Заўсёды бледная, сляза гаркава цячэ з вачэй, сачыў за ёй кратком я. Яна не любіць. Пане Боже правы, я ж не пытаў, мне тое невядома. Асцерагаўся я вачэй варожых, не размаўляў з ёй, не даваў парадаў, бо што сказалі б? Што я цісну, можа, і апякунскай злоўжываю радай? Яна сама распараджацца вольна ўладаннямі, як той запісана. Кахае, не кахае, мне ўсё роўна. Бо даў я слова. Слова кашталяна. Даць волю сэрцу простая задача. Цяжэй тут сэрцам кіраваць з узбочча. Скажы мне, дядька, а як лёс лядачы вядзе кагосьці к прорве, каб ускочыць? Хіба рука шляхетная шаленца не затрымае прадсмяротным скокам? Яна вясёлая. Не трэба і шкельца убачыць, каб тугу з пагадным зрокам. Яна ахвяра парахункаў княжых.
Хаткевіча упорыстага слова. Баішся, што Літва на гэта скажа? І помсты радзівілаўскай суровай? На Літве спалоханы ўсе чыста, бо Радзівіл змушае ўсіх баяцца. Адкуль табе вядома, што ўрачыста яна не хоча з Янушам пабрацца? Зірні на твар яе, на вочы, слёзы, каб зразумець, што скончыцца ўсё згубай. Яна прадбачыць князевы пагрозы і пагарджае Янушавым шлюбам, бо ведае, што не яе прывабнасць, а скарбы роду Януша палоняць, што над усім разлік стаіць і прагнасць, і цнот яе ніхто не абароніць. Па ўсёй Літве іх крэпасці, палацы, на вёсках кметы, шляхта на загродзе. Ці ведаеш, як лёгка ім дабрацца і кіпці ў грудзі нашай свабодзе, як на глыбей засунуць? Глянь, як шчыра, яны працуюць прагна і без меры, абы пажар нязгод раздзьмухаць, шыраць між шляхтай галузу кальвінскай веры, каб разнаверцаў пад страхой сваёю злучыць ласкава і пусціць на ловы, нібы сцярвятнікаў на край гайнёю, каб атлумлялі новыя галовы. Мой дзядзька, калі думкі шлеш ты небу, калі табе баляць паразы роду, калі шануеш тарч старога гербу і продкаў веру, права і свабоду, адклікай слова, зачыні для Яна свой дом. Цябе прашу я на калені. Як ты гаворыш, пані ўсхвалявана, але адклікаць? Дзе ж тады сумленне? Князёўна Слуцкая ў такім раскладзе сама сваёй рукі ёсць гаспадыняй. Яе спытаем. Дзякуй, дзякуй, дзядзька. Пакліш яе, спытай, бо сэрца стыне. Ці хоча Януша? Ой, да гэтай хвілі не меўся я капацца ў жарсці ў хлудзе. Няхай сама сумненні ўсе адхіліць, як Бог захоча. Так няхай і будзе. Листы с палаца князя воеводы. Ганец чакае. То няхай чакае. Пакляўся б дзядзька з гэтыя нагоды, што пыха зноў тут пашчу разявае. Яснавяльможны пане кашталяне, звяртаюся з пакорным напамінам, што хутка час прызначаны настане князёўну Софію даць за майго сына. Дзень 6 лютага ў наступным годзе апошні тэрмін шлюбу заключэння. І, спадзяюся, справа годна дойдзе да выніку, аб чым ёсць пагадненне. Калі ж вы, ваша светласць, ад дамовы адмовіцеся і сарвеце справу, я папярэдзіць мушу, што суровы адказ мой будзе, жорсткі і крывавы. Я з войскам моцным пад муры з'яўлюся, сваё здабуду, вы ж пажнеце ліха. Затым слугой пакорным застаюся, літоўскі гетман Крыштоф Радзівіл. Пагрозы шле? Ён грозіць мне нападам? Няўжо Хаткевіч стаўся баязліўцам? Збяру атрад і разбяруся з гадам. Хай Бог паможа мне за праўду біцца. Адказ яму такі даем па чэсці. Сама князёўна долю выбірае, яе да шлюбу гвалтам не прывесці, як жаніха яна не ўпадабае. Калі ж з вайной аб'явіцца злачынца, ну што ж, тады і памераемся славай. Ніхто тут Радзівіла не баіцца. Дай гэта зразумець яму яскрава. Трыумф заўчасны, хай яго не цешыць. Неспадзяваны тут адпор дастане. Я ёсць Хаткевіч, і мой герб касцяжа. У горле косткай ворогу ён стане. Гадзеш тыя ваяры,
что со мной ходили в Крым, дыгэй, ха-ха, что со мной ходили в Крым. А де ж ты я их мячи, что сплячал мне лисячи, дыгэй, ха-ха, что сплячал мне лисячи. Луки гнутся в дугу, дадуть рады ворогу, дыгэй, ха-ха, дадуть рады ворогу. Коні копытами б'ють, ваярод их понесуть, дыгэй, ха-ха, ваярод их понесуть. Буде знов битва, буде воленою Литва, дыгэй, ха-ха, буде воленою Литва. А як скончим воевать, будем пить и гулять, дыгэй, ха-ха, будем пить и гулять. Начная вільня. Злева палац Хаткевічаў. Здалёк відаць муры ратушы. Гарадская моладзь гуляе ў хованкі. Падыходзіць жабрак. Чаго ж яго няма? Чакай, я чую галасы. А давай схаваемся. Давай, вось будзе нечаканка для вінцэся. Кастусь, поглядзі сюды. А дык вось дзе ваша схованка. Ну і сустаўніца. Побегли до Троцкой брамы. Одним пярыны, а другим солома. Усім, аднак, солодка вместе спится. И только я тут прыхадзень. Вядома, чужынцу цяжка дзесьці прытуліцца. Жабрак усюды выспацца патрафіць. Яму камень покажется подушкой. З цемры выходзяць дзве постаці. Гэта шляхціцы Радзівіла. На месцы князя я, пані Астафій, ідэю вашу палічыў бы слушнай. Что? Довел я, пане Миколаю? Что, маю голову? Мою и шапку. Ага. Навошта ширить смуту, кару краю? Провоковать усіх до беспорядку. Могутные, беспречно, Радзівілы. Ты Хаткевича не з'есці ў кашы. Гарматы горад знішчаць да магілы. Таго, хто роўнасці спакой зняважыць, асудзіць сейм, запросіць помсты неба. А што далей? Але тут сказ нядоўгі. Князёўну слуцкую нам скрасці трэба. Ну навошта ж гвалтам, калі ёсць улоўкі? Кагосьці трэба без ніякай зброі ў дом Хаткевічаў знарок адправіць, як грэкі некалі ўвайшлі да Троі. Няхай паболей стражнікам адваліць віна і грошай. Знойдзе, дзе князёўна апартаменты мае, замарудзіць да ночы ў замку, потым жа раптоўна адчыніць браму. Там жа нашы людзі са зброі, чалавек так 30. Жыва я сам пайду на ашуканство ў труку. Жабрачай торбай з барадой фальшывай, належна ўсё зраблю без гуку-груку. Пагавары ты з князем ваяводам. Хай мне даверыць гэтую выправу. Возьму князёўну хітрым падыходам і Радзівілам здам яе па праву, няхай па-свойму робяць. Я даводзіў якраз жа сёння князю вашы планы. Ці я круцель які, ці мо я злодзей? На тое князь выкрыкваў раззлаваны: «Круцельствы прэч!
Не серад цёмнай ночы, але як рыцар збройна і крывава, з маім атрадам буду ў дзень я крочыць, каб тое ўзяць, на што і маю права. Што мне Літва? Што хоча, хай гаворыць, да просьбаў не прыніжуся ніколі. Няхай кароль шле з Кракава да Коры. Не дам чыніць Хаткевічу сваволі. Я гада раздаўлю, калі як хцівец не датрымаць дамовы ён патрафіць. І ведаеш, хоць я не баязлівец, ды задрыжэў нутром, пане Астафій, як за палаш схапіўся ён. Вас, пане, назаўтра раніцаю добрай згодзе, калі хвілінка зручная настане, зноў падступіся князю ваяводзе і думку паўтары. Толковай рады ён не адкіне можа і паверыць, што хітрасць лепш за збройныя атрады, што лепш прайсці ў адчыненыя дзверы. З кайстрой жабрачай пракрадуся ціха, назаўтра ўночы адчыню я браму, а вы ўжо там. Павер, пазбегнем ліха і гучна з гарматаў тарараму, а 30 вояў хопіць нам для страху. Тут спее змова. Хтосьці нас падслухаў. Не, гэта ветер гойсае па даху. Хтосьці тут напружыў, мабыць, вуха. Няма ні ценю. Дык скажу я князю, дабранач вашаць, будзь гатоў да справы. Хоць мне сумнеўны плён такіх аказій, але што лепш за бітвы плён крывавы. Князёўну скрасці, тут нам пашанцуе. А там князь Януш зробіць крок рашучы, для нас ён золата не пашкадуе, бо княства слуцкае яму мы ўручым. Так, памяркоўна, без разні крывавай, уладзім спрэчкі, вырашым пытанне. Ты толькі ша. Але, панове, справа не будзе лёгкай так для выканання. Хаткевіча я заўтра ж папярэджу, каб у палацы пільна прыглядаўся. Я да яго прыхільнікаў належу, ягонай ласкай часта карыстаўся. Ён апякун убогіх і сіротаў, няхай пан Бог яму 100 год адлічыць. Князёўна ж то анёл усякіх цнотаў і мае ўся анёльскае аблічча. У нядзелю мне монету золотую падаравала на шацунак лёсу. Яе ды скрасці чыстую, святую, дзеля якіхсьці скарбаў, земляў, вёсак. Трасецца сэрца ад жуды з той долі, ад панскай ласкі, злучанай са страхам. Але пайду, ужо звоняць у касцёле. Жабрак, як дома, под касцёльным дахам. Палац Хаткевічаў. У пакоі шмат зброі, у вокнах гарматы малога калібру. Наперадзе стол для пісьма. Яшчэ адно рыхтуецца злачынства. У дом прабрацца шуканствам, здрадай. Арліны род, опушчаны да свінства. Калі ж канец загубным вашым звадам, не мець спакою пад уласным дахам. За што мне, Божа, гэта пакаранне? Бо ваявода хоча адным махам дастаць для сына новае ўладанне. Схіліцца мусім згодліва, пачціва, як цень пры іхнім княжацкім пурпуры. А дзе кароль? Дзе сейм з яго ўплывам? Дзе статут наш? Дзе шляхта? Што? Фігуры? На дошцы мы яго гульні ў варцабы? Не, саступіць у тым няма рэзону. Мы адаб'ем ягоны збройны табар з гармат у вокнах, з дужым гарнізонам. Дзе мой племяннік? Эй, жывы хто ёсць там? Я тут. Паклічка.
Старосту мне зараз прямо. Со шклова войска прибыло, ваш мостю. У двор пустите. Знов замкните браму, хай стануть у парадный строй вояки. Готовность их уважливо гляджу. Бывалые литовские рубаки. Отважные. Я сам до их належу. Паўсотні шляхты, вершнікаў са зброяй з'явіліся, каб вам служыць па чэсці. Гостей витаем. Правило старое. Широкий долгий стол сюды принести, открыть амбары, фуражу дать коням, старого меду выкатить с пивницы. Тут шляхта добрая ведая сягоння, что зрадивилом бой не бой амбиций, то бой за веру, что у святым костеле. О, не буди дух продков Радивиля, отступництвом своим, своей сваволей отпомстить небо этой дерзкой силе. Як кто не мае, пороху дать, куляв, дать новый панцир, як кому завузки, я выйду сам до их с подякой чулой. О, воевода, маю свой хаурус я. Там лязгат зброі, люди на дзядзінцы, пра 200 бітвы, смерць запанавала. Ох, гэта ж я, крывавыя гасцінцы, бяду ў Літве сваёй прыгатавала. Якія страшныя гарматы ў жэрлы, вось-вось паветра кулямі зайграе. Адпрэч навалу, Боже міласэрны! О, злітуйся над людам і над краем. Праклён мне горкі, але ж я не вінна, бо зачыніла сэрца таямніцу. Пайду да алтара, з кім і павінна. Аддам багацці пылу іх амбіцый, каб толькі без вайны. А дзе тут дядька? Даруй, князёўна ўспеху не заўважыў. У замку войска быццам на парадзе. Ці вас той вэрхал марсавы настрашыў? Але гармідар гэты не змалее. Праз пару дзён усчыніцца такое? Пан староста, я ўсё ж не разумею, дзеля чаго тут столькі ўсякай зброі. Дзеля чаго? Не гвалцім мы нікога. Ды ад нападу мусім бараніцца. Чакае нас ці жорсткая аблога, ці здрадны трук. Не можам мы змірыцца і спаць спакойна. Сілаю ці здрадай? Што ж, князь сюды ўламіцца пажадае? Князёўна, не трывожся. Сам я рады струціць усё, што так цябе жахае. А ўрэшце, можа, повад бойкі згіне, як марны прывід, што ўяўленнем грае. Сваёй рукі сама ты гаспадыня. Яе князь Януш, пэўна ж, атрымае. У кожным разе выбар твой свабодны. І дзядзька мой стрымае абяцанне. Што значыць гэты позірк неспакойны? І бледны твар, і голас у дрыжанне. Няўжо мой шлюб яго так пераймае? Няўжо мяне кахае ён? Мой Божа! Князь Януш? Так, бо дзеля шчасця краю сваім я шчасцем ахвярую. Можа, святую згоду на Літве ўсталюю. Падайце рукі, цешцеся яднаннем. Нам, Соф'я, дзядзьку перш, як я мяркую, дбаць аб тваім замужжы ёсць заданнем.
Гвалтоўны шлюб. О не, о дзякуй Богу, яшчэ мы можам зброяй бараніцца. Сюды зачынім Янушу дарогу. За гонар твой, за шчасце будзем біцца. Пан староста, што тыя словы значаць? Чаму рыўком хапаешся за зброю? Даруй, князёўна, хай нябёсы бачаць. Цябе кахаю, і кахаў даўно я. Бывала, меў надзею, позна рана, што і ўзаемнасць пырсне ў тваім сэрцы. Але хаваў пачуцці я старанна, бо ты нявестай дзядзькавай апецы аддадзена. І мне здалося ў болю, што весела табе, як прыйдзе Януш. Пан староста, каролю! Усё жыццё мне труціць гэты замуж. Я не кахаю Януша. Адхланнем хай стануць словы, што сказаць не можна. Кахаю іншага. Вось дык прызнанне. Хто ж гэты іншы? Гэта ж вы. Ой, Боже. Я? Паўтары. О, Соф'я, дарагая, памру ад шчасця і памру з патолі. Пан староста, жыві. Абараняе няхай твой меч мяне ад здраднай долі. Цяпер знайшла я духу мацавання. І Янушу я паўтару адмову. Гатовая змагацца за каханне. Мяне кахаеш, Соф'я? Так. Ты ў схову пачуцці я гарачае трымала. Анёл-ахоўнік Светка тут адзіны, як я ў самоце слёзы пралівала, калі быў на вайне ты. Не павінны мы дагаджаць пажадлівым прыгодам. Паўстала з радзівіламі дамова, бо дзядзька не пытаўся маёй згоды, сам вырашыў усё. А ты ні слова мне не прамовіў аб сваім каханні. Халодны быў, моя ж душа стагнала. Я аднаго чакала ў спадзяванні, каб пачуццё няшчаснае сканала, і волю дзядзькі споўніла б я суха. Не так прыйшлося, вырваў маё слова. О, Соф'я, дарагая, гіне скруха, з тваім прызнаннем я ажыў нанова. Аднак жа святасць дзядзькі абяцання, аднак напады тыя, што нам грозяць. Не бойся, Соф'я, знікне ўсё дазванне, як даручымся Божай дапамозе. Я маю план. Так, зараз аддаліся, а заўтра будзеш добрую мець вестку. Што ж, перад імі праўда адчыніся. Абараніць павінен я нявесту. Князь Януш, пэўна, мусіць быць шляхетным. Гордзій у вузел сам няхай развяжа. Яго паклічу допісам карэктным. Я на сустрэчу. Міласцівы княжа. Як вам вядома, прыкрыя нязгоды між дзядзькаю маім і бацькам вашым дратуюць край, і сумныя прыгоды тут абярнуцца могуць ліхам страшным. Належыць нам злачынства апярэдзіць, і перш чым край аросіцца крывёю, сустрэчу трэба вызначыць нам недзе, каб спрэчкі жар згасіць паміж сабою. Бо сутнасць справы асабіста тычыць вас і мяне, у аднолькавай ступені. Таму мой абавязак шчыра зычыць, каб мы змаглі знайсці паразуменне. Увечар, сёння, каля Трокскай брамы, чакаю, князь. Прыходзьце без ваганняў. Паразмаўляем вочы ў вочы прама, і, можа, край пазбегне катаванняў. Адзін прыходзьце, але майце шпагу,
У падобнай справе кроў цячэ нярэдка. Не знойдзем згоды? З рыцарскай адвагай на паядынак вас, але без сведкаў я выклікаю. Будзе бой па чэсці. На тым слугой пакорным застаюся, Хаткевіч Караль. Як такое з'есці захоча князь, прадбачыць не бяруся. Аднак у гэтым толькі выйсце бачу. Мячом ці згодай, але між сабою. Не дапусціць суродзічаў да плачу, не дапусціць, каб край сышоў крывёю. Гэй, служба, хто там? Я. Перадай пасланне, уласна князю Янушу ў рукі. Але зважай, то тайнае заданне, і ні адной душы аб тым ні гуку. Мой дзядзька хай не ведае наогул, што вас паслаў дадому Радзівіла. Ці ясна ўсё, ваш мосць? Так, дзякуй Богу. Дык паспяшай, цяпер у гэтым сіла. Як быць павінна, так няхай і стане. І скончым спрэчкі мірнымі шляхамі. У пакой уваходзяць з цырыманіяльнымі паклонамі Ян Завіша, ваявода Віцебскі, Крыштаф Дарагастайскі, маршалак Літоўскі і Андрэй Завіша, падскарбі Літоўскі. За імі Рыгор Хаткевіч, кашталян Віленскі. Марудзіць, служба, пане кашталяне. Прашу, наперад. Толькі ўслед за вами. Тады старэйшы з нас. Больш важны званнем. Няхай вядзе нас гаспадар. Ці згода? О, не устаю пред гэтакім абраннем. А вы кіруйце, пане воевода. Так, так. Сядайце, найвяльможнейшыя госці. Чало сямяту всёй зямлі апора. Кароль сюды прыслаў нас ягамосці з нагоды прыкрай. Так, пане Рыгору, бяда з табой нам. Ты і твой супернік на меч айчыны сэрца накалолі і сэрца караля спавілі тернем. Да гвалту дойдзе з гэтакай сваволі. Прабач, што кажам праўды жорсткай словы. Крыві ў краі праліцца не павінна. І вам належыць выканаць умовы. Яшчэ таму не надышла хвіліна. Калі ж яна надыдзе? Не дакажа ніхто, што не стрымаў я слова чэсці. Князёўна хай сама вязьмо развяжа і волю мусіць нам сваю давесці. Яе рука для гандлю не прычына, а я люблю спакой, як Бог мне мілы. Таму даць веры проста немагчыма. Што ж азначаюць збройныя тут сілы? Штодня прымаеш новыя жаўнеры? Карцеж падвозіш? Для чаго ўсё будзе? Гармат з усіх вакон відаць ашчэры. Ваенны панцыр сам надзеў на грудзі. Муруеш вежы. Пане воевода, такім пытаннем жартаваць ахвочы. Мне пагражаюць арміі паходам. І выхаванку здрадай скрасці хочуць, а я бяссільна заламаўшы рукі, чакаць павінен жудаснай расправы, павінен зносіць пыхі іхняй трухі, свой дом, сям'ю, сказаць на лёс крывавы. Не першы я сюды паклікаў войска, не першы я гарматы ўвёз у горад. Князь Радзівіл! Браты, сябры па свойску, яму ўсё шлюць людзей, усім на гора. Ужо сышліся тысячы там вояў. Адпор сустрэне тут яго навала. І калі ён задумае благое, стаю з мячом надзейна і трывала. Пакіньце гэту пыху.
заколоты, сыны айчины, одной мати дети. Подайте руки, выбаўце з багнотай айчыны цела. Да крыві раздзерці яго ўзяліся дружна вы, заўзята! Героі войнаў, улюбёнцы славы, цяпер вядзеце брата вы на брата, і сэрца маці рэжаце крывава. Пане Рыгору, пане Кашталяне, калі чужынец грозіць, бі трывогу, а ў міжусобнай бойцы ўсё прайгранне. І ганьба ў ёй, геройства і перамога. Магчыма, князь пагрозамі хвальбою цябе і зачапіў, ды гнеў свой зменшы. Падайце рукі зноў, дзеля спакою. І той герой, хто ў гэтым будзе першы. За князя Януша аддай князёўну, згарні свой гарнізон, схавай гарматы і справы ўсе ўладкуйце памяркоўна. Ці гэта я ў чым быў тут вінаваты? Сваёй рукі князёўна валадарка, хай зробіць так, як Бог напіша ў сэрцы. І ўперад ваявода згорне шпарка хай войска, я ж за ім. Але, здаецца, яны не ўступяць. Каралю не міла, што вы ўшчалі тут верхал непамерны. Ідзіце, сцішце пыху Радзівіла! Я ж каралю служу і краю верна. Сігналу я не дам сваім жаўнерам, схаваю меч. Спакойна і самавіта за край памру, за караля, за веру, за справу цэлай рэчы паспалітай. Але згарну тады людзей гарматы. Калі свае разброіць князь атрады, стрымаю слова шляхціца Сармата. Рукі ж не дам, бо ненавіджу гада. На тым і скончым. Вынік хоць не вельмі, ды хутка, можа, і спакойна стане. Утопім злосць у келіху вясельным. Бывай здаровы, мосцю Кашталяне. Бывай здаровы, але добра ведай, спакой айчыны над усім вышэйшы. Бывай здаровы, з гэтаю бяседай табе лёс краю уручаны далейшы. Бывай здаровы. Ну, конечно. Добрый слог, веселье. Бывай здаровы, пане Кашталяне. Утопім справу ў келіху святочным, утопім у віне з дазволу неба. Так імпэтна, зацныя сваточкі. Яе ў маёй крыві ўтапіць перш трэба.
На канале Культура гучала першая частка радыёспектакля «Магнаты і сірата» Соф'я Князёўна Слуцкая па гістарычнай драме Уладзіслава Сыракомлі. Пераклад на беларускую мову ажыццявіла Ірына Богданович. Рэдактар запісу Галіна Шаблінская, рэжысёр-пастаноўшчык Олег Вінярскі, гукарэжысёр Валерый Бяляеў. Ролі выконвалі ад аўтара артыст Олег Вінярскі, Соф'я Князёўна Слуцкая, актрыса Кацярына Яворская, Рыгор Хаткевіч, віленскі кашталян, апякун Соф'і, артыст Александр Гарцуеў, Караль Хаткевіч, яго пляменнік, артыст Сергей Кавальскі, князь Крыштаф Радзівіл, віленскі ваявода, гетман Вялікага княства Літоўскага, заслужаны артыст Рэспублікі Беларусь Уладзімір Рагаўцоў, князь Януш Радзівіл, яго сын, акцёр Віталь Краўчанка, Ян Завіша, віцебскі ваявода, народны артыст Беларусі Арнольд Памазан, Андрэй Завіша, падскарбі літоўскі, акцёр Андрэй Кавальчук, Крыштаф Дарагастайскі, маршалак Вялікі літоўскі, заслужаны артыст Рэспублікі Беларусь Георгій Маляўскі, Беата, кампаньёнка Соф'і, заслужаны артыстка Рэспублікі Беларусь Тамара Нікалаева-Апіёк, Клосак, адвакат Хаткевічаў, заслужаны артыст Рэспублікі Беларусь Андрэй Душачкін, Возны, акцёр Валерый Шушкевіч, Жабрак, народны артыст СССР Геннадзь Аўсяннікаў, жаўнер-вартаўнік, заслужаны артыст Рэспублікі Беларусь Александр Кашпераў, шляхціцы Радзівіла, заслужаны артыст Рэспублікі Беларусь Леонід Улашченка і акцёр Андрэй Захарэвіч, шляхціц Хаткевіча, акцёр Алексей Чарнігін. У масавых сцэнах заняты Сергей Беркутаў, Наталья Радзівонова, Тацяна Севец, Алена Шыкун, Настасья Сычевіч, Яўген Кавальчук, Дмітрый Занеўскі, Арсеній Якавенка, Вадзім Навунчык, Роман Яніў. У музычным афармленні радыёспектакля удзельнічалі Тацяна Грыневіч-Матафонова, спевы, і Алесь Жура, спевы Арфа Дуда. Год запісу радыёспектакля 2010. Радыётэатр. Лепшае. Вітаем усіх слухачоў канала Культура, з вами Уладзімір Трапянок. Шаноўныя сябры, мы рады запрасіць усіх на эфір, прысвечаны літаратурна-драматычнаму радыёмастацтву. Пад знакам 95-годдзя беларускага радыё, якое мы адсвяткуем 15 лістапада, мы працягваем слухаць найноўшыя мастацкія запісы. Сёння зноў звернемся да аўдыаработы 2010 года «Магнаты і сірата» Соф'я Князёўна Слуцкая. Мы пачуем яго другую, заключную частку. Нагадаю, прэм'еру радыёспектакля прымеркавалі да 425-годдзя з дня нараджэння святой Соф'і Слуцкай. Запіс створаны па гістарычнай драме Уладзіслава Сыракомлі. Пераклад з польскай мовы на беларускую зрабіла Ірына Богданович. Называю прадстаўнічы склад выканаўцаў і іх ролі. Ад аўтара артыст Олег Вінярскі, Соф'я Князёўна Слуцкая, актрыса Кацярына Яворская, Рыгор Хаткевіч, віленскі кашталян, апякун Соф'і, артыст Александр Гарцуеў, Караль Хаткевіч, яго пляменнік, артыст Сергей Кавальскі, князь Крыштаф Радзівіл, віленскі ваявода, гетман Вялікага княства Літоўскага, заслужаны артыст Рэспублікі Беларусь Уладзімір Рагаўцоў, князь Януш Радзівіл, яго сын, акцёр Віталь Краўчанка, Ян Завіша, віцебскі ваявода, народны артыст Беларусі Арнольд Памазан, Андрэй Завіша, падскарбі літоўскі, акцёр Андрэй Кавальчук, Крыштаф Дарагастайскі, маршалак Вялікі літоўскі, заслужаны артыст Рэспублікі Беларусь Георгій Маляўскі, Беата, кампаньёнка Соф'і, заслужаны артыстка Рэспублікі Беларусь Тамара Нікалаева-Апіёк, Клосак, адвакат Хаткевічаў, заслужаны артыст Рэспублікі Беларусь Андрэй Душачкін, Возны, акцёр Валерый Шушкевіч, Жабрак, народны артыст СССР Геннадзь Аўсяннікаў, жаўнер-вартаўнік, заслужаны артыст Рэспублікі Беларусь Александр Кашпераў, шляхціцы Радзівіла, заслужаны артыст Рэспублікі Беларусь Леонід Улашченка і акцёр Андрэй Захарэвіч, шляхціц Хаткевіча, акцёр Алексей Чарнігін. У масавых сцэнах заняты Сергей Беркутаў, Наталья Радзівонова, Тацяна Севец, Алена Шыкун, Настасья Сычевіч, Яўген Кавальчук, Дмітрый Занеўскі, Арсеній Якавенка, Вадзім Навунчык, Роман Яніў. У музычным афармленні ўдзельнічалі Тацяна Грыневіч-Матафонова, спевы, і Алесь Жура, спевы Арфа Дуда.
Над радыёспектаклем працавалі рэжысёр-пастаноўшчык Олег Вінярскі, гукарэжысёр Валерый Бяляеў, рэдактар Галіна Шаблінская. Такім чынам, слухайце, калі ласка, другую заключную частку радыёспектакля «Магнат і сірата» Соф'я Князёўна-Слуцкая. Змрок. Вуліца Вільні. У глыбіні бачны абрысы Трокскай брамы. Каля яе узброены жаўнер-вартаўнік. Ну и нудота. Киснуть тут под брамой. Густе змрок, и место глухне шпарка. Погутарю охотно б я. И прямо признаюся, кульнул бы зараз шарку. Кто там где? А ну! Ночи не можно. Жабрак, старыя, у Трокі валакуся. Там паслязаўтра фэст. Хочу побожна туды паспець. А цемры не баюся. Старому ноччу добрая папаска. Вядомы шлях и месяц выплывае. Открыйте мне вороты, калі ласка. Нехай вас Бог шчасліва захавае. Люблю поговорить, як ёсць нагода. Ці шляхціц, ваша мощь? Гальяш Заглоба. Чуў пра Заглобаў, з Украіны родом. Крыштаф і Марк, то рыцары абодва. Не, я з-пад Слуцка. Ведаеш, ваш мосцю? Там, дзе князі усе вымерлі нядаўна. Цяпер дачку іх, кветку прыгажосці, з-за іншаверца хочуць выдаць. Спраўна сплывуць багацці. Балбачу без меры. Прывык казаць, як ёсць, прабач старога. А можа і вашасць пратэстанцкай веры? Католік я. Ага, ну, дзякуй Богу. А то цяпер часы такія, браце. Не так сказаў, не абярэшся бедаў. Там чорныя, там белыя. Прабачце, дык я аб чым? Ага, князёў я ведаў. Хадзіў тады са зброяй і ў кунтушы. Служыў я ў войску выбранецкай стражы. Што то за землі, што то за фундушы. Князь Юры срэбра цэнтнерамі важыў і золата. Нішто не ўратавала, як смерць прыйшла. Што ёй зямны шацунак? Цяпер, ваш мосць, вандрую я нямала. Люблю ў дарозе часам падмацунак і маю пляшку. З вашага дазволу. За вас. Люблю яго шчыра. Жыццё. Людзей хінеш ты долу, хоць бедняка, хоць князя, без ранжыра. Памёр, дачку ж пакінуў сіратою. Так на маіх вачах расла паволі. Князёўна мае сэрца залатое. Але ж пан Бог не даў ёй добрай долі. Бо выдаюць за князя Радзівіла. А ён жа зух і дысідэнт вядомы. У пятніцу есць мяса. Шляхты сіла яму спрыяе гучна пакрыёма. Няладная то справа. Май увагу, бо разам з ёю, з храства анёлам, ён землю возьме слуцкія ў пасагу. А гэта ж безліч цэркваў і касцёлаў. На свае зборы іх аберне хутка. Кавалак смачны. Ну, яшчэ па разу. Ваша дзякуй. Ну, то памалютку. Але кавалак цвёрды і па разу прынесці можа, бо Хаткевіч служыць не для загаду, гонарам і кшталтам. Ды войска
Радзівіла не адужаць. Ён адбярэ кавалак смачных гвалтам. Глядзі, аднак, якіх узвёў фартэцый Хаткевіч. І яшчэ страшней муруе. Але нашмат мацнейшы, мне здаецца, ўсё ж Радзівіл. Ён крыўду не даруе. Збірае тлум вялікі пад штандары. Ён гетман, і ў яго руках улада. Яго не страшыць рызыка, ахвяры. Сышлася войска ў тысячных грамада, астрожскія і гуркі шлючаўнераў. Канцлер Замойскі, іншыя магнаты. Хто просьбаю, хто грозьбаю, без меры ідуць у горад збройныя атрады. Чаму ж праз браму варта іх пускае? Бо для слабых придуманы запоры. Всё гэта глупствы. Лёгка хай не дбае перамагчы Хаткевічу ў дазоры. Тут кожны шляхціц стане на падмогу. Не возьмуць райскай птушкі ў кашталяна. Зарана граць без бітвы перамогу, як і паразу абвяшчаць зарана. Ці так, ці не. Адбыцца тарараму. Ператаўчэ ўсё места пацярух. Давай цішэй! Хтось ходзіць каля брамы. Ён можа нашу гутарку падслухаць. Глядзі налева. Ага. Жабрак і жаўнер сядзяць у глыбіні. Уваходзіць таямніча, апрануты ў дылею князь Януш Радзівіл. Староста штось хібіць. Мяне сюды паспешна так паклікаў, а сам пазніцца? Ага, нашчадак рыбій набраўся ганарлівасці вялікай. Са мной рахункі зводзяць, ён падбіўся. Ну, хутка вам павырастаюць рогі. Вітаю, князь. Даруй, што я спазніўся, бо меў кавалак ладныя дарогі. Хто столькі крыўд ад вас штодзённа зносіць? Яшчэ адной. Ці стане пераймацца? Яшчэ адна ў такім вялікім стосе? Ну, немагчыма з гэткай пыхай знацца. Не ятрыць спрэчкі, але іх загойваць. Прыйшоў па ўласнай волі і жаданні. Намер ад вас не стану свой утойваць. Канфлікт хачу закончыць. У яднанні. Дарогай згоды прапаную крочыць. Прад каралём, прад сеймавым урадам. Вайна між намі край да рэшты сточыць, калі карцеч пасыплецца тут градам. Мы ж дзеці краю нашага. Зычліўцы. Паміж сабою згодна ўладзім справу. Вайну не ўчынім. Га! Вы палахліўцы! Схіляемся мы толькі перад правам. Схіляемся прад правам. Ага, юрысты! Вы хітрацы! Аратарскае кодла! Хай дзядзька мосці вашай урачыста, што абяцаў, то выканае годна. А ўжо зухвальства ваше прабачым. Князёўна Слуцкая моя невеста. Яе аддаць павінны так ці іначай. А дзядзька ваш вязе ўзбраенне ў места. Гарматамі гняздо сваё ашчэрыў, так вера ваша вучыць па сумленні. Стрымайся, князь. Не ганьбі нашай веры. Мой дзядзька з неахвотаю ўзбраенне ў свой дом збірае. Грозіце нападам? Дык што ж, схіліцца згодліва ў паклоне? Згарніце самі ўсе свае атрады, і дзядзька меч не варухне ў далоні. Пан староста, ўжо колькі можна прыняў, абрыдлі мне дакучныя размовы, хачу пачуць апошняе рашэнне. Князёўну даяце мне ці адмова? Вяльможны княжа, дзядзька ўвёз гарматы, бо ад бяспраўя мусіць бараніцца. Князёўна тут ні ў чым не вінавата, і толькі гвалту жорсткага баіцца. Яе рука свабодная, і выбар хай зробіць той, які дыктуе з сэрца. Мой дзядзька не пытаў яе. Хай вы бы яе саму паслухалі. Здаецца... Яе паслухаць? У мяне дамова, і тут няма што доўга абмяркоўваць.
пасля заручын адступаць ад слова запозна? Хто павінен вас выхоўваць? Што ёй дыктуе сэрца? У тым хаўрусе ёсць пэўны тэрмін. Мушу вам давесці, калі са мной пред алтаром стаць мусіць, і княствы два ў пасах з сабой прынесці Капыль і Слуцк. Дык вось дзе корань справы. Так бессаромна, ў хцівасці прызнацца, засведчыць прагнасць нават без аправы. Дык можа лепш адразу вам падацца на Слуцк, Капыль з гарматамі і войскам, навошта тузаць горад замяшаннем? Укветьце грудзі справаю геройскай, усё вам можна з тытулам і званнем. Пан староста! Князёўны ж не чапайце. Яна сама сваёй рукі ўладарка, і ёй зрабіць свабодны выбар дайце, рашае сэрца, а не гаспадарка. Князёўну дзядзька шчыра апякае, гвалтоўным шлюбам ён яе не звяжа. Яна не хоча вас, бо не кахае, кахае іншага. Так, мосцю княжа. Кахае іншага? Як гэта міла! Хто рызыкнуў мне заступіць дарогу? Каму такое шчасце засвяціла? Ён перад вамі, князь! І дзякуй Богу, ён вашай моцы гневу не баіцца. Так гэта вы? Прызнаюся з нагоды, даўно кахаў я Соф'ю, у таямніцы трымаў каханне, бо лічыў заўсёды, што вы абраннік дум яе і сэрца, што з вамі шлюб шчаслівы і жаданы. Але не так усё, аб тым ідзецца. Не вы, пачцівы князь, яе каханы. Душу гняце ёй шлюб, нібы каменне. Мяне даўно кахае, у шчасце верыць. Але, ну дзядзька, ну пляменнік, вось дык шляхетных рыцараў намеры. Прычым тут дзядзька? Шчыра ў спадзеве, кахаць мы пакляліся з ёй навекі. Пане Хаткевіч, гэй, стрымайся ў гневе, ваш дзядзька, пэўна ж ведае запекі багацці княства слуцкага няблага, таму і патурае вашай мроі. Умееце лічыць? Князь, то знявага. Дык бараніся! Хай рашае зброя! Что дороже? Рэч адсюль, з дарогі! Відаць, не буду ў сроках я на фэсце, бо нешта тут рыхтуецца. Цікава, хачу пабачыць. Что там за крики? Ти там пожар? Ти там сигнал тревоги! Пан староста, тлум сведкаў шмат наклікаў, пазнаць нас могуць. Трэба разысціся. Разыдземся, ды не пазбегнеш кары. Маёй крывавай помсце не дзівіся! Пакоі Радзівілаўскага палацу. Крыштаф Радзівіл, ваявода Віленскі, Крыштаф Дарагастайскі, маршалак літоўскі, Ян Завіша, ваявода Віцебскі, Андрэй Завіша, падскарбі літоўскі у якасці каралеўскіх паслоў. Няхай жа ўрэшце князю ваявода сенатары адказ пачуюць слушны, што спрэчкі вашы прымірыла згода дзеля дабра дзяржавы. Дам адказ я скрушны. Няхай кароль аб згодзе а не дбае. Гнеў маіх продкаў прагне адкуплення. Маё дабро Хаткевіч падграбае без ценю нават сорам, сумлення. Ужо блізка тэрмін. Хай стрымае слова. Тады і будзе ціша, пан Завіша. Нянавісць прэч. Яднае хай умова, што ў сэрцах план прыяцельскі запіша. Мой меч. Вось мой прыяцель. Вось і мой дарадца.
а з ім 6000 рыцараў адданых. Агонь гармат, адзіны правадаўца. Калі вакол інтрыгі ды падманы, таму з мячом узброены сурова, свой інтарэс я спраўжу паслядоўна. Пайду дазнацца, ці алтар гатовы і ці чакае перад ім князёўна. Так павіншую шчыра пана свата і пусцімся ў вясельныя мы скокі. Але ж сталіца, чым тут вінавата? Навошта ёй адчай, трывога ўцёкі і куля ў дождж, крыві нявіннай рэкі, разбураныя хмахі і святыні, пажару дым, праклён нябёс навекі. Няхай твой гнеў суцішыцца, астыне. Вялікі горад попелам стаць можа. Нікому тым не будзе даравання. Святыні рухнуць, міласцівы Божа. Іх тут зашмат, скажу я без вагання. Маіх братоў па веры гэта страшыць. Ці разумееш, стаўленік папежа? Крывёю пасвячу святыні вашай, зруйную рымскі дух, зруйную вежу. Але блюзнерыш, пане воявода. Рыхтуеш бунт, разбою патураеш. Прабач, але вярэдзіць кроў не згода, і ўжо яе нікуды не схаваеш. Хаткевіч мусіць выканаць дамову, і толькі так развяжем гэту справу. Я зычу вам пакінуць тон суровы і зразумець адзіны шлях яскрава. Хіба са зброяй сватаюць кагосьці? А можа, у замку ўжо яна чакае, ці там не едзе нарачоўны ў госці, ці яго сэрца любасцю палае. Ніхто князёўны не пытаў дагэтуль, але ж відаць, кахае маладога. Хаткевіч мае іншую тут мэту. Сам хоча ўзяць кавалку дарагога. Як давяраць двурушнай іх пародзе? Няшчырасці, што ўся на відавоку. Аднак жа пойдзем, дбаючы аб згодзе, бязбройныя, без гневу і папроку. Уладзім справу, як сваты, паважна, бо ўрэшце рэшт, як годныя літвіны, яны гасцей у доме не зняважаць, але прыняць дастойна нас павінны. Калі ж убачым, што сталы накрыты, што для вяселля ў доме ўсё гатова, знак пададзім. Князь Януш самавіта няхай з дружынай едзе. Красны словы. Благословёны, хто тым людзям верыць, хто верыць у мажлівасць прымірэння. А для чаго ідуць туды жаўнеры? Гарматы ў вокнах зевраць. Абурэнне стрымаць свайго не маю болей сілы. А што калі мы з'явімся без зброі? Нас прычакае пастка ці магіла, а не краса нявеста ў шлюбным строі? Ці кашталян не схіліцца ў паклоне? Ці Соф'я скажа: «Януш мне не мілы». Гэта ж ганьба, ведаеце? А не, адкуль вам ведаць? Вы ж не радзівілы. Суцішся, князь. Твою вялікасць хвалім, але і наша годнасць не забава. В чужых дварах мы скарбаў не збіралі. Мы ўсе тут шляхта роўная прад правам. Ці кроў твая, вяльможны ваявода, ад нашай чырванейшая? Але мы тут дзеля братэрскай згоды. Пане падскарбі, свой палаш гарачы схавай. Вялікі той, хто велікана на бітву кліча смела і адважна. Ды большы той, хто меж сваю стрымана схавае в логны, годны і разважна. З табой жа, князь, мы шляхціцы абодва. Не гледзячы на ўсе твае дастаткі, мой крыўдзь герб, калі табе заўгодна, але Літвы не крыўдзі нашай маткі. Запал залішні, спадзіў мой гонар. Прабачце гнеў, вельможныя дарадцы. Шаную сам я літар закона і праву цалкам прагнуў бы аддацца, але закон мяне не абароніць. Кароль не дасць пры ўсім жаданні рады. Дык хто ж
даўгі з нягодніка спагоніць, калі не сам я з рыцарскім атрадам? Намарна перамовы ўсе. Бясконца мяне за нос вадзіць ён не павінны. Пайду на штурм, пакуль узыдзе сонца. Стапчу палац ягоны на руіны. Крыві поток, вы кажаце, бязвіннай прольецца тут. Хаткевіч хай трымае адказ за ўсе наступствы. Вось і сын мой. Шалом, ваш мосцем. Шчыра вас вітаем. Навошта ў дзень вяселля князю панцыр? А дзе ж касцюм да шлюбу? Ваша мосцю, маё вяселле, кіньце жарты, танцы пачнуць падроў гарматных хіба госці. На бой адкрыты выкліканы, сёння я мушу ўвесь жалезам акавацца. Няхай вас Бог ад гэтага адслоніць. З раздорам, сваркай трэба развітацца. Хадземце все туды в вясельных строях. А можа там князёўна ўжо чакае. Няхай маўчыць суцішаная зброя. Гаворыць толькі сэрца, што кахае. Але, пан Януш, як у тое верыць? Што ж, бацька, час адсунуць нам заслону. Дарэмна ісці ў адчыненыя дзверы. Чакаць дарэмна іхняга пардону. Тым часам Соф'я іншага кахае. Хаткевіч малады, яе абраннік. Як то? Хаткевіч? Права ён не мае? Як ён пасмеў, га? Звадыяш, нахабнік! У гэтым сам учора мне прызнаўся. На паядынак выклікаў, ды бойку перапынілі. Дядька пастараўся. Вядома ж, дядька ўсё падстроіў лоўка. Пасагам хоча спрытна пажывіцца. Дзівіцеся, прыдбаў якога пылу. Як ён сваёй сваволяй ганарыцца. І гэта мне сцярпець. Мне Радзівілу. Прычым тут права? Крывадушша, здрада кіруюць справай шлюбнаю адзіна. Пан Януш, час. Ідзі, выводзь атрады. Хай апранае панцыры дружына. Я сам шыхты агледжу пры парадзе. Хай першы строй вядзе Петро Збароўскі. Другі ачоліш ты, адкажем здрадзе. А трэці я веду. Гетман Літоўскі. Гетман Літоўскі ворагаў знішчае, а не сваіх суродзічаў карае. Не, мосцю княжа, рацыі не мае такі імпэт, што бойцы патурае. Не можаш, як крывавы Катыліна, у Рыме стаць зямлі айчыннай катам. Таму як радца сейму я павінны не папусціць адбыцца гэтым стратам. Табе забараняю... Раю сцішыць, загадаў палкасць. Смешная іх сіла. А можа, хто дамову перапіша і стане супраць волі Радзівіла? Ідзі да іх, паважны воевода, ды імем сейму прыпыні інтрыгі. Тады я згарну ўзбраенні. Згода настане ўраз нібы цяпло ад лігі. А не дык бой, зацяты і крывавы. Але вайна злачынствам ёсць для краю. Калі табе не любы край, не славы сабе не зыч, і мець на ўвазе раю павагу сейму. Кожны з нас пакліча дзеля яе злачынцу да адказу. Бунтаўніком кароль цябе палічыць, і сам сябе ты вырачыш на сказу, на пакаранне горла. Што? Пагроза? Пагроза, так. Сенатар страж парадку. Хоць моц твоя вялікая, ды і позаў, якую стаў дзяржаву пхне да ўпадку. Імем закона помстай пашажаю. Не думай, князь, што знойдзеш ты заўсёды мячы за плату. Шляхта паважае свае правы, законы і свабоды таго, хто топча іх, яна адкіне. А кроў яе, калі прольецца марна,
Пакажа ўсім, што край і права гіне не дзеля праўд вялікіх, а бяздарна! Ты думаеш аб золаце ўсе мараць, і што ў яго ярмо ўсіх упражэш ты. Бог і кароль тут шляхтай уладараць, а не твае крывавыя пражэкты. Ты, міласцівы княжа, прагнеш моцы, але у любові моц уся. А хто дамову перача і супраць волі радзіў? Ідзі да іх, паважны воевод, ды імя яму у тым, што вы гаворыце, ёсць слушнасць. Яшчэ я сёння стане ўраз цяпло ад лігі, а не дык бой. Душнасць усім цяпер тут бачная яскрава. Да іх нарыву жынай мы не пойдзем, бо замардуюць іхнія жаўнеры. Сюды няхай ідуць у добрай згодзе. Ксяндза паклічу каталіцкай веры. Я ўсё зраблю, як сказана ў дамове. Урэшце, сын мой шлюбам пабярэцца. Іначай, заўтра шлюб гэты, панове, мы зробім на руінах іх фартэцы. І выбіце ёй з галавы каханне. А я прабачу выбрык той нявесце. Але Хаткевіч... Хто ж пярэчыць стане? Ідзіце і чакаем добрых весцяў. Чалом табе! Чалом. Чалом. Да пабачэння. Так, шляхта, шляхта. Гідры хітрай звілы. То ўвасабленне згоды, паніжэння. То забіякі выгляд ганарлівы. То ласе на грошы, пачастунак, то хваліцца сумленнем чалавечым. Заўжды закону імчыць на паратунак. Каб мог, яе мячом бы ўсю знявечыў. Дык можа хутка. З ласкі тых зычліўцаў намер свой спраўджу. Будзе ўсім пацехі. Дасох пастаўлю бедных ганарліўцаў. Гарматамі суцішу сейму брэхі. Палац Хаткевічаў. У пакоі стол з пісьмовымі прыладамі. Каля яго сядзяць Соф'я і Рыгор Хаткевіч. Караль Хаткевіч неспакойна праходжваецца. Як позна ўжо. Мы мусім да паўночы чакаць тут князя Януша з картэжам. Хоць гвалт прымус чыніць я неахвочы, але ж умову выканаць належыць. Паводле той умовы хай і стане. Закон і меч нам будуць задарадцаў. Прыслалі нам ганебнае заданне, каб самі мы прыйшлі да іх палацу. Як гэта самі? Там алтар чакае, і там шлюб гэты стане асвячоны. Што вы сказалі? Што лухта якая, каб не жаніх ішоў да нарачонай, так не было адвеку. Хай як хочуць. Не з паслушэнства іх загадам грозным, чакаць іх будуць сёння да паўночы са святаром, са сведкамі і возным, але адно, шануючы дамову. Калі ж наступіць поўнач, без ваганняў, я больш не служка дадзенаму слову і вольны ад ранейшых абяцанняў.
Але я сёння, заўтра, штохвіліны гатова князю Янушу адмовіць. Ты ж апякун мой. Значыць, не павінны мяне да шлюбу гэтага няволіць. Яшчэ нядаўна ў слабасці дзіцяці не мела духу думаць над аб гэтым, а сёння чую сілы, каб змагацца і бараніць мае правы кабеты. Я не жадаю Януша. Пачварай, ухцівасці і пыхі, мне здаецца. Бяруць хай замкі, цешацца хай марай. Мяне ж не возьмуць, пакуль сэрца б'ецца. Прашу цябе, суцішся. Ой, маю сёння перад сабой заўчаснае прызнанне. Цябе я не спытаў, прабач, князёўна. Сама яму скажы, як тут ён стане, скажы яму пры сведках. Хай жа будзе, як цвердзіць абавязак мой і неба. Я рызыкну жыццём, падстаўлю грудзі, але прымус не зведаеш, ганебны. Калісьці бацька твой аддаў з надзеяй палаш мне ў рукі, ён заўжды ў далоні. Абарані, зычлівы дабрадзею мяне ты. Абаронім, абаронім. Належыць мне чакаць тут да паўночы, мець вознага, ксяндза, алтары сведкаў. Табе ж свабода поўная. Як хочаш, зрабі сама свой годны выбар, дзетка. Прымі або адкінь запалы князя, калі сюды прыбудзе на бяседу. Чакаем тут яго ва ўсякім разе. Ваш мосцю, далажы, сваты ці едуць? Скажы трымаць зачыненую браму. Калі ж пад'едуць, пільна прыглядацца. Нам не хапала збройнага тут гаму. Са зброяй не ўпускаць і не вагацца. Няхай увойдуць госці, сведкі, самі князь Гетман і князь Януш, як належыць, без пальнай зброі, як мы і казалі. І 20 коней шлюбнага картэжу. І зараз на засовы браму зноўку, бо падмануць сябе я не дазволю. Стары жаўнер, прадбачу іх улоўку. Цяпер бы вывеў гетмана я ў поле. Чакай, ваш мость. Запаляць хай паходні, сустрэць картэжка велічна панадна. Калі ж без зброі увойдуць і лагодна, мне далажыць. На лесвіцы параднай іх прывітаю. Гэтым часам варта няхай пільнуе вежы ад вар'ятаў. Калі ж затрубіць рог, адкінуць жарты і даць агонь па ворагу з гарматаў. Палова на 12-ю. Позна. Дамова разам з тэрмінам знікае. Прасіце, хай увойдуць сведкі, возны, святар няхай пры алтары чакае. Душу мне дрэнчыць смутак прыхаваны. Як, Соф'я, ты? Ці чуешся адважнай? Ці ты мяне кахаеш? Вер, каханы, больш за жыццё. Астатняе няважна. Уваходзіць возны, і ў маўчанні сядае за прыгатаваны для пісьма стол. Піша. З'яўляецца дваранін. Няма нікога. Ціш мяне здзівіла. Але здалёк прыслухаўся старанна. Здаецца, ад палацу Радзівіла. Чуваць трубу і грукат барабана. Але... паспоўненае слова не хутка едуць зацныя панове. Хай брамы пільна сцеражэ ахова, гарматы ўсе трымаць на пагатове. Аднак жа поўнач. Скончаная.
справа. Я ўсё, што меўся, выканаў па чэсці. Цяпер нам трэба бараніцца правам і ў адпаведнасць запісы прывесці. Маспане возны, уважліва глядзіце той тэкст умовы з князем воеводам. І так праз акт службовы давядзіце, што я яе выконваў з поўнай згодай. Я ўсё зрабіў належна і дакладна, але яны парушылі ўсе планы. Я напісаў якраз аб гэтым складна. Грымяць ваш мосцю, всюды барабаны, трасецца горад з маршавага шалу. Калі падыдуць, не даваць карцечы! Я, Пётр Ваканда, возны трыбуналу, што подпісам рукі ніжэй засведчыў. У годзе панскім 1600 у месяц люты ў 6-й дзень ад рана быў выкліканы з рыцарствам шляхотным да віленскага пана Кашталяна, каб я пасведчыў шчыра і непамыльна, што ўжо князёўна Слуцкая гатова ісці за князя Януша прыхільна, як то і цвердзіць шлюбная дамова. Прыбыўшы ў дом у памянёнай даце, правёўшы дзень у пана Кашталяна, я бачыў святара ў абраднай шаце. Была і князёўна ў шлюбны строй убрана. Чакалі сведкі, крэўныя і госці аж да паўночы князя Радзівіла. Ды ў тэрмін не было тут ягамосці. Таму і дамовы страчаная сіла. Аб тым, што бачу, сведчу гэтым словам, як і вышэй, я, Пётр Ваканда, возны. Няхай падпішуць сведкі, акт гатовы. Ад замку шум сюды нясецца грозны. Картэж вясельны блізіцца памалу. Уначы прыгода нам прыгатавана. Адзін узор у акты трыбуналу, другі у рукі пана Кашталяна. Маёй вы праўдзе шчыра паслужылі. За гэта шлю падзяку вам ад сэрца. Яны палац мой шчыльна абкружылі і думаюць, што здамся ў паняверцы. Але напад іх будзе ўжо разбоем. А зараз мы да палашоў! Час біцца! Князёўна, меў апеку над табою і засланю цяпер грудзьмі, як рыцар. Так я магу свабоднай называцца. Пярсцёнак гэты з мукай мяне лучыў. Мой дядя, час наспеў табе прызнацца, суцішыць неспакой, што сэрца мучыў. Кахаю Соф'ю, ужо даўно кахаў я, як толькі можа сэрца маладое. Але на умову з Янушам зважаў я, маўчаў, цярпеў пакорна здолі тое. Ляцеў я з бою ў бой, не мог іначай, і толькі ў думках быў заўсёды з ёю. На доблесць клікаў лёс мяне лядачы. Я думаў, смерцю мукі супакою, але вяртаўся ў славе і здароўе. Калі ж мяне хвалілі ўсе за мужнасць, жадаў на смерць хутчэй ляцець ізноў я, каб муку сэрца даўнюю адужыць. Яе ж усмешку, радасці хвіліны, за дабрату сястры прымаў, не болей. Але ў вачах яе быў смутак дзіўны, і ён мне сэрца раніў вострым болем. Згадаў тады, што Януш ёй не мілы, што толькі паважае твае планы, асмеліўся. У каханні да магілы прызнаўся ёй, і ёю быў каханы. Мой дядя, бацька з дабрынёй надлюдскай, ты, хто жаніцца раіў мне так часта, апеку маеш над князёўнай Слуцкай, дай мне яе руку, дай наша шчасце. Табе яе руку? Мяне ж адразу ў карысці западозраць, у падмане. А што князёўна мае для адказу?
Ці вы даўно яго кахалі, тайне? Ці я кахала? Бог пачуў малітвы. Хачу таксама зараз я прызнацца. Калі вяртаўся Караль з кожнай бітвы, хутчэй ляцела першай з ім спаткацца. Раней устану, гожа апрануся, хоць варажбе не веру адгадаю, што гэта ён у край ужо вярнуўся, бо скок яго коня здалёк пазнаю. А прыйдзе Януш, а якой гадзіне, калі яму мой апякун дазволіць, замрэ душа, і пачуццё ўсё згіне, і страшна мне, што лёс мяне няволіць. Мне нарачонай стаць вы загадалі. Хацела слова выканаць я верна. Калі пярсцёнак гэты надзявалі, я чула, што ўпіліся ў сэрца церні, тачыла дух цярпення ў доўгіх джала, і смутак агарнуў мяне суцэльны. А Караль падышоў, спытаў, што стала, узяў за руку, і смутак знік пякельны. Прызнаўся, што кахае, што шчаслівы, што за мяне змагацца ён ахвочы. Так за слязой роспачы жахлівай слязіна шчасця росіць мае вочы. Калісьці, пане, на смяротным ложы мяне ўручыла бацькі майго воля тваёй апецы. Дык на раздарожжы нас блаславі. Кахаю я кароля. Дзіўлюся, я чуць гэтыя прызнанні. У іх столькі шчырасці і столькі болю. Бог знае, што рабіць. І я ў ваганні. Адказ мой заўтра. Так, пане каролю, бо мы да бітвы змушаны ўсё роўна. Вакол палаца войска ўсюль раіцца. Тваёй апецы уручана князёўна. А сам іду за сцены продкаў біцца! Няма спакою нам, аднак, ні знаку. Як моцна ў браму стукаюць. Мне страшна. Не бойся, Соф'я. Кожную атаку мы адаб'ем тут годна і адважна. Цябе заўжды абараніць гатовы. Князь Радзівіл тым часам не марудзіць. Ён папярэдзіў холадна і сурова, што свайго права боем ён здабудзе, што аблажыў палац наш і на ранку заплача нават вільня тут старая. Учыніць дзёрзкі штурм на нашым ганку. Не страшыць тут Хаткевіча іх зграя. Натоўп шалёны, з гвалту ап'янелы. Аб гэтым думка толькі, ўжо знявага. З таго ўзрастае дух мой асмялелы, і да свабоды велічная праха. Хоць я слабой жанчынаю здаюся, хоць пагражаюць сцены нашай сцерці, загінуць у руінах не баюся. Шчаслівай буду тут, з табой памерці. Дзяліць з табой лёс ваяра павінна. Калі ж яны карцеччу нас дастануць, руіны знойдуць тут. Але ў руінах нявінных жыццяў тысячы палягуць. Ну што вы? Тут руінаў і не будзе. Хіба з гарматаў зладзяць страляніну, каб знішчыць горад. Пане, тыя людзі не спыняцца, каб мець сваю даніну. Пажар на рынку, гляньце, баронь Божа! Каб жа огонь не знішчыў увесь горад. Гараць дамы! Хто ж людзям дапаможа? Ратуйце, пане, гора нам
о гора. Вось жа шаленцы. Гадаўё, усе разам. Так сапраўды ратунак там патрэбны. Прагнаць іх час, зняславіць іх паразай, струціць адразу выклік той ганебны. Хай наша войска рэйд у горад зробіць. Я дам загад. О, не выходь, каролю. Там палашоў табе нямала грозіць. Што палашы ваяку ў полі бою? А як жа я? Няма што хвалявацца. Там звонку больш пагрозлівыя рэчы. Як рыцар перш павінен я праймацца. Айчыны лёсам, горам чалавечым. Будзь за мяне, каханая, спакойнай, аддам загад і хутка да цябе я. Пачаўся дзень пакутаю нягойнай. Узброеным шалу горад палымнее. Нібыта страшны суд перад вачыма. У вузкіх вултах, сполах, замяшанні жаўнеры тьмой таўкуць усіх плячыма і мітусяцца всюды гараджанні. Ратуйце! Горад! Перада! Секунду! Усе на пажар! Няхай жыве князь Гетман Вайвода! Няхай жыве князь Януш і вяселле! Што гэта значыць? Гэта б'юць трывогу. Ужо бой кіпіць на вуліцах адкрыты. А Караль дзе? Дзе Караль? Дапамогу ён, можа, кліча. Можа, ён забіты? За кожны меч над ім падлюка ўзграе. Гасподзь над вамі ўзніме бэрла кары. А хто ж тады прад Богам і прад краем адкажа за нявінныя ахвяры? Ах, Боже мой, жабрак ляжыць забіты, нагам не спаў пры вартаўнічай будзе. Ах, Боже мой, слязьмі кабета зліта, яе дзіця ў агні. Ратуйце, людзі! Дзіця, жабрак, нявінныя галовы ужо за мяне знайшлі сабе магілу. Нязгоды хатняй цмок на ўсё гатовы з крыві, з агню бярэ сваю даніну. Ох, я нявінна, Божа, я нявінна. Адзіна ў тым, што сэрцам пакахала. Але ж з таго пакутуе айчына. Няхай бы лепш мая тут кроў сплывала. Каб тая куля сэрца мне прабіла, і так яго суцішыла бы стогны. Вайна б тады спынілася, астыла, мячы б схавалі ўсе забойцы ў логны. Так, куля ў сэрца, ўсё адно прапасці. Мячы і кулі цэлы край знявечаць. Сказаць каханню не, адпрэчыць шчасце. О, не магу, звыш сіл маіх адпрэчыць. Распенших тямуливайся, любодушный Господи, и рабом Твоим в вразе хмулитесь повелевай, ненавидящих и обидящих нас прости, и от всякого зла и лукавства братолюбному и добродетельному наставе жительству смиренно мольбу Тебе приносим, да всогласно нам на мысли славим Тя, единого человеколюбца.
О, не трывожься, Софья. У бітве бравай не будзе больш пасечаных галоваў. Князь Януш сам стаіць прад нашай брамай. Палаш ён зняў і хоча перамоваў. Але там бой кіпіць, і кроў ліецца. Пажар забраў нявінныя ахвяры. Ніхто з іх зброю кінуць не памкнецца, бо помста распаляе іх удары. Падумаць страшна. Ох, не могуць вочы глядзець на родны край адданы гору. Праклятай будь рука, праклятай тройчы, што грудзі маці тне мячом раздору. Мы іх паб'ем, але ж ліхая справа. Такі трыумф пабіць братоў у бойцы. Хоць бы браты злачынна топчуць права і нападаюць ноччу, як забойцы. Я мушу выйсці, зброя іх прывеціць, за дом змагацца, за спакою краю, за ўсё, што мне найдаражэй на свеце. Твою руку, бо я цябе кахаю. Маю руку, мой Бог, перапрашаю. Прабач мне цяжкую правіну. Гэта ж яна кіруе палашамі. Мая рука, і кроў цячэ бяспынну. Мая рука запальвае лучніцы, яна пустошыць край, знішчае горад. Які цяжкі, пякельны крыж злачынцы мяне прыціснуў край усяго горам. Забітых душы, скрыўджаных праклёны, усе панясуцца скаргамі да Бога. О не, каролю, мужнасцю хвалёны, пакінь мяне. Няўжо прашу за многа? Цябе пакінуць? Знішчыць сваю мару? Не варты, Януш. Дык айчына варта, каб шчасце ёй прынесці на ахвяру. Няхай ізноў нальецца сілай хартам, адкіне міжусобныя разборкі. Зноў стрэл. Яшчэ загінуў хтосьці ў краю. Дык я табе не любы. Лёс мой горкі, больш за жыццё сваё цябе кахаю. Ты мой ратунак, мара сноў дзявочых. Мне без цябе не зведаць шчасце, долю. Ты ласка дзён тужлівых і сірочых. Памру пад дахам Януша ад болю. Але вышэй за ўсё спакой айчыны, і абавязак мне адно прадвесціць. Пакінь мяне. З адвагаю мужчыны суціш вайну, згасі пажар у месце. Малю цябе усёй моцаю кахання, расстацца мусім. Ты ў ваяцкім полі зноў паляціш на бітвы без вагання. Я ж слёзы болю ціха, без патолі, дзеля краёвай справы вылью скрушна. Мяне кахаеш, праўда, роспач бачу на ўсім тваім абліччы. Любы, мужна прымі рашэнне, край ратуй ад плачу. Ад плачу край? О, хараство жанчыны! Бог праз цябе гаворыць. Край, ахвяра, забіць каханне. Грэх дзеля айчыны, то значыць больш, чым высекчы татараў. О, краю мой! Бясстрашна я змагаўся за твой спакой. Чым сэрца мне злагодзіць? З такім геройствам я яшчэ не знаўся. Рашай сама. Князь Януш уваходзіць. Князёўна, перш чым грымнуць тут гарматы, адказ мне дай. Апошні, вынікова. Мяне не страшаць выбухі і страты. Памерці тут у момант я гатова. Але мой цярпіць люд, а з ім без меры цярплю і я пакуту ў гэтай хвілі. Дык загадай жа, каб твае жаўнеры хутчэй пажар у горадзе згасілі. Хоць ты мне, князь, не мілы і не любы, хоць кашталяну моцы не бракуе, але калі ты край вядзеш да згубы, лепш падыдзі. Табе даю руку я.
я расказаў табе, браце, толькі частку гісторыі, што здарылася на землях вялікага княства літоўскага. Жадаў я паказаць князёўну слуцкую не палахлівай ахвярай, не цацкаю у магнацкай гульні. Менавіта яна здолела паслужыць краіне, выратаваць яе ад згубы. На ўсе часы імя князёўны слуцкай будзе свяціцца над краем як цудатворны абраз праваслаўнай веры, як чысты крышталь любові да Бога, айчыны і бліжняга. На канале «Культура» прагучала другая заключная частка радыёспектакля «Магнат і сірата» Соф'я князёўна Слуцкая па гістарычнай драме Уладзіслава Сыракомлі. Пераклад на беларускую мову ажыццявіла Ірына Богданович. Ролі выконвалі ад аўтара артыст Олег Вінярскі, Соф'я князёўна Слуцкая, актрыса Кацярына Яворская, Рыгор Хаткевіч, віленскі кашталян, апякун Соф'і, артыст Александр Гарцуеў. Караль Хаткевіч, яго пляменнік, артыст Сергей Кавальскі. Князь Крыштаф Радзівіл, віленскі ваявода, гетман Вялікага княства Літоўскага, заслужаны артыст Рэспублікі Беларусь Уладзімір Рагаўцоў. Князь Януш Радзівіл, яго сын, акцёр Віталь Краўчанка. Ян Завіша, віцебскі ваявода, народны артыст Беларусі Арнольд Памазан. Андрэй Завіша, пацкарбі літоўскі, акцёр Андрэй Кавальчук. Крыштаф Дарагастайскі, маршалак Вялікі Літоўскі, заслужаны артыст Рэспублікі Беларусь Георгій Маляўскі. Беата, кампаньёнка Соф'і, заслужаны артыстка Рэспублікі Беларусь Тамара Нікалаева Апіёк. Клосак, адвакат Хаткевічаў, заслужаны артыст Рэспублікі Беларусь Андрэй Душачкін. Возны, акцёр Валерый Шушкевіч. Жабрак, народны артыст СССР Геннадзь Аўсяннікаў. Жаўнер-вартаўнік, заслужаны артыст Рэспублікі Беларусь Александр Кашпіраў. Шляхціцы Радзівіла, заслужаны артыст Рэспублікі Беларусь Леонід Улашченка і акцёр Андрэй Захарэвіч. Шляхціц Хаткевіча, акцёр Алексей Чарнігін. У масавых сцэнах заняты Сергей Беркутаў, Наталья Радзівонова, Тацяна Севец, Алена Шыкун, Настасья Сычевіч, Яўген Кавальчук, Дмітрый Занеўскі, Арсеній Якавенка, Вадзім Навумчык, Роман Яніў. У музычным афармленні ўдзельнічалі Тацяна Грыневіч-Матафонова, спевы, і Алесь Жура, спевы арфа дуда. Над радыёспектаклем працавалі рэдактар Галіна Шаблінская, рэжысёр-пастаноўшчык Олег Вінярскі, гукарэжысёр Валерый Беляеў. Год запісу 2010.